Культавы спявак для Беларусі 90-х, Данчык, аднойчы перажыў сапраўдны культурны шок. Ад чаго, Данчык? Не чапайце мяне, слухайце падкаст. Я не жыў у Нью-Йорку першыя 18 гадоў жыцця, а жыў у гета. Як сын бацькоў, якія ўцяклі ад камуністаў, я все думаў, напэўна, што трэба В'етнам, бо найгоршая была камунізм. Прафесары звалі мяне Данчык. Цяпер гэта мяне вельмі дэнервуе, мушу сказаць. Тут Алена Радкевіч. Мы гутарым з Данчыкам, амерыканцам з беларуска-украінскай сям'і, культавым спеваком для Беларусі 90-х. Данчык, тваё дзяцінства ў Нью-Йорку. Чым я займаўся, як малы быў? Музычныя лекцыі браў на фартэпіяна, 10 гадоў, я ўжо вельмі добра граў, складаныя рэчы. І кожную пятніцу хадзілі ў тое, што называлася пласт. Это украінскія скаўты. Это там такое псевдовойсковое такое. Струнко стоишь, и там крутишься, и маршируешь, и в таких униформах. Терпеть не мог вот это. Терпеть не мог. Там, где я кажу, там, где пахнет коммунальным нечым, я утекаю в другий бок. Там были перша проба, друга проба, табір, Таранова-Град. Летом бегать неке през болото, неке там. Як у войску. У нас так само были такие у Беларусі нейкія зарніцы, гульня. Ліва нога, ліва. Але вечарам рабілі вогнішчы. І тады гітары былі, і старэйшыя гэтыя спявалі. Вельмі прыгожыя гэта украінскія песні, ўсё. Даць это ўплыў меў. Тады пачаў гітару, на гітары лёгка навучыцца, і пачаў. У гэтыя гады, як я рос, 60-е, 70-е, гады былі, пэўна, Beatles. Я ўсе песні ведаў. І Supremes. Вот гэтыя дзве групы для мяне былі самыя. Я заўсёды канцэнтраваўся на адзін голас, на вакал. Не было ні біт, ні рытм важны, танцаваць ці што. А вось прыгожы голас, і тады я яго імітаваў і навучваўся гэтыя песні. Бітлскія, не гэтыя help, а гэтыя баляды. Yesterday, something, give me love, такія лірычныя больш. Joan Baez, все амаль што ейныя песні спяваў. Саймон і Гарфанкл. Спевакі адзінокія. Гэта мне падабаецца. Соло, солісты, так. I'm just a poor boy, though my story's seldom told, and I gave with my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. All lies and jest, till the man hears what he wants to hear and disregards the rest. Калі заўважылі твае бацькі, што ў цябе ёсць голас, што ёсць слых, што такія здольнасці надзвычайныя? Я хіба проста пачаў імітаваць там нейкіх, хадзіў па хаце і спяваў. Такім вельмі тоненькім сапранам перад тым, як голас змяніўся. Чаму ты выбраў журналістыку? Мне, калі ўжо падабалось нешта, так это мовы. Я французскую мову вывучаў, і для мяне так все проста ішло, так як бы я памятаю гэтую мову, а не чую першы раз. І ангельскую літаратуру, і мову. Мне это лёгка ішло. Слоўнік меня вельмі вялікі. Людзі часам думаюць, што я ужываю спецыяльныя словы, каб паказаць, якія. Ангельская мова настолькі багаты слоўнік, што ты маеш 20 словаў на кожнае слово сказаць. Часам бывае, і амерыканцы самі цябе не разумеюць. Так. Тады якраз быў гэты Ніксон і Watergate, і журналісты былі вельмі папулярныя. Гэта як прафесія стала праз это Woodward і Bernstein, так у каледжах аддзелы адмысловыя пастваралі, і ў нас быў гэты Journalism Department. Ты пайшоў у журналістыку, калі быў Watergate-скі скандал. Ты памятаеш яго? Так, і памятаю, што тады зрабілі гэты фільм Дастин Хоффман і Роберт Редфорд. І як гэта героі сталі журналісты, якія investigative journalism выкрылі вот это все злачынства з Watergate. People have got to know whether or not their president is a crook. Well, I'm not a crook.
А дома у вас абмяркоўвалі тады гэтыя падзеі ўсе? І вось Вотэргейтскі скандал, і ўсё, што ў Амерыцы адбывалася. Конечно. 75-й год заканчэння в'етнамскай вайны, і антываенныя мітынгі, і рух хіпі. Наколькі цябе Я гэта ўсё ж зацягвала? такі быў замалы на Так, гэта. так. Мне ніколі не пагражала гэты драфт, Прызыў, што мяне ага. у войска, я ніколі пра гэта не думаў, бо ў 71-м ці 73-м годзе это спынілі, а мне яшчэ тады было там 13 гадоў ці што так. Калі я магу вспомніць, што я тады думаў, я думаю, ну ясна, як сын бацькоў, якія ўцяклі ад камуністаў, я все думаю, напэўна, што трэба В'етнам, бо упадзе Уратаваць В'етнам, ад камунізму. і тады даміно, ну там же ж так тлумачылі, што даміно пойдзе это далей. Ну, але это ўсё цяпер ясна, што это была безвыйгрышная сітуацыя, і гэтыя Джейн Фондас, і ўсе тыя пратэстоўцы пачалі. Але гэтыя пратэсты ўсё это ўжо былі ва ўзросце універсітэцкіх гадах, што мелі па 20 гадоў. Я ў гэтым не... Дык у вашай сям'і таксама у в'етнамскай вайне былі як бы на баку гэтай вайны, што, маўляў... Я думаю, хіба так, але не магу сказаць, што аж так нешта было ярка. Але я думаю, я сам тады так, відаць, думаў, што не дай Бог ще, бо найгоршае было камунізм. Я з беднай сям'і, а універсітэт страшна дарагі. Калі ты ацэнкі не будзеш мець, так тады і стыпендыя прападае. А ў універсітэце мне было вельмі страшна, бо можна было сказаць, што я не жыў у Нью-Йорку першыя 18 гадоў жыцця, а жыў у гета. Славянскім гета, дзе ўсе рэстараны, касцёл, усе на вуліцы. Ну, это... Што это, не гета? Толькі што не загарожана. Ну, і там-сям некія гіпі наркаманы. У 70-е гады Нью-Йорк быў даволі страшнае месца. Небяспечны, гэнгс, наркотыкі, у школах з нажамі праходзілі. Вельмі небяспечны быў горад. Так што, як я пайшоў 3 блокі далей, бо мне таксама не хацелася ездзіць сабвеем недзе далёка, а не хацеў пераязджаць у нейкі іншы штат. А думаю, тут побач такі добры універсітэт. Гэта Нью-Йоркскі універсітэт. NYU, так. І я кажу, што от тады было такі culture shock. Кітайцы, чорныя, габрэі, кругом, і все рукі ўгару, і все... Все разумныя. Все разумныя, все хочуць да нечага дабіцца і дастаць, і паказаць. Там я гляджу, боже, ад 3 до 5 сакавіка там 3 кніжкі трэба прачытаць за гэтыя 2 дні. І нешта пра іх напісаць. Усё. Ну, такое было выпрабаванне. Я нічого, Але... было цяжка. І гэта быў такі стымул, ты ўсё ж такі прывык даказваць, што ты лепшы. Так, і ну, все рабіў. Скончыў тады вот этой галіну журналістыкі, што Mass Communications быў першым студэнтам і дастаў гэта сума кум лаўде. Толькі учора, здаецца, плылі ручаі, і вяснянае сонца зямлю цалавала, а сягоння ўжо жутла жаўцеюць лісты, а сягоння... Каб яшчэ зарабіць трошкі грошаў лішніх, я працаваў 3 гады у канцелярыі Journalism Department. І там працавала таксама адна журналістка, якая вучылася 2 гады старэйшая ад мяне. Называецца Оджи, і яна стала моей найлепшай сяброўкай у жыцці. Дагэтуль мы вельмі блізкія. Так это ўжо 40 гадоў. Плывуць восені слёзы, толькі учора, здаецца, над змрочнай ракой салавей заліваўся. Як ты прадстаўляўся амерыканцам? Як яны цябе называлі? Прафесары, тыя, што цяпер прыходзяць у галаву, з якімі бліжэй быў, і тыя, што сталі мае сябры, назвалі мяне Данчык. Цяпер гэта мяне вельмі дэнервуе. Мушу сказаць, я сабе ўяўляю, як гэта невыгодна нейкім людзям, якія мяне знаёмяць і кажуць, ну, это Данчык, это дзіцячае хлопчыкава імя. Так што я цяпер хачу, што мяне ўсе назвалі Богдан.
Але чакай, на амерыканскае вуха яно не гучыць такім нейкім Не, дзіцячым? на амерыканскае вуха нічога, яно наогул гучыць. Некалі быў шоу такі ў 60-е гады пра шпіёнаў. Американец. Его имя Наполеон Соло. Это не твой типичный американский шпион. І называўся Man from Uncle. І там адзін называўся Наполеон Соло, а другі называўся Илья Курякин. Это расійскае імя, але для нас это было так, як бы нешта з Марса. Илья Курякин. Так я думаю, што гэта і Данчык гучала так. Ці даводзілася ва ўніверсітэце тлумачыць некаму са шматнацыянальнага атачэння, што такое Беларусь? Нехта пытаўся ў цябе, цікавіўся? У мяне такі быў ментор-прафесар, які вельмі зацікавіўся беларусствам, і ягоная жонка была прафесарша, хімік. Прыйшлі да нас, з бацькамі запазнаёміліся. Мама ёй вышыла кашулю вышыванку. Ён амерыканец быў, відаць, 23 пакаленні, але з Славеніі. Яны нас запрашалі да сябе, мы да іх. Але гаварылі ўжо па-ангельску, канешне, А твае бацькі авалодалі ангельскай мовай бездакорна ці да канца жыцця гаварылі з акцэнтам? Пэўна, што з акцэнтам, бо яны прыехалі, каб без акцэнту, я думаю, это трэба нешта до 10 гадоў. А калі ўжо пасля, это так все роўна заўсёды будзе крышку акцэнт. Бацька, паколькі працаваў весь час сярод амерыканцаў, у яго быў свой бізнес, і ўсе кліенты былі амерыканцы, так у яго была вельмі такая ідыяматычная ангельская мова, ён вельмі добра гаварыў. Але ён, мама заўсёды казала, ён ні грэмар не знае. А яна ведала спеллинг, і яна ведала ўсё, але яна крэмпавалась, гаварыць, саромілася. А тата абсалютна не сароміўся і мог нешта не так сказаць, «the» недзе не сказаць. Яна тады, ты нават не ведаеш, што «the» там трэба сказаць. А вы ўжо, як дзеці, папраўлялі ім памылкі потым, не? Не, бо мы больш з імі не гаварылі па-ангельску. Хіба калі мусіш сказаць «I love you», так тады мусіш сказаць па-ангельску. А вось «I love you» в сям'і гаварылі па-ангельску, так? Так, бо інакш не скажаш. Але затое спяваць пра гэта па-беларуску ў цябе атрымлівалася выдатна. Зорка Венера взошла над землею, светлые схватки с собой принесла. Помнишь, коли я споткался с тобою, зорка Венера взошла. Помнишь, коли я споткался с тобою, зорка Венера взошла. З этой поры я почал углядаться, небо ночное и зорку шукал, тихим коханьем к тебе разгораться. З этой поры я почал тихим коханьем к тебе разгораться. З этой поры я почал. Але расстаться нам час наступае, пэўна ўжо доля такая у нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстаться нам час. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстаться нам час. Буду далеким краю я нудиться, в сердце любовь затаивши свою. Кожную ночку на зорку дивиться, буду далеким краю. Кожную ночку на зорку дивиться, буду далеким краю. Глянь інший раз на яе у расстанні, там з ёй зліёмы пагляды свае, каб хоць на міг уваскросла каханне. Глянь інший раз на яе, каб хоць на міг
воскресла кохание, глянь інший раз на яє.